Мельнікова бачылі ў Данамоле. Аператары сотавай сувязі будуць абавязаныя укладацца ў вышкі і абсталяванне. У Беларусі ідзе пахаладанне. На Белсаце навіны вітаю гаспадарства і запрашаю на кароткае падсумаванне галоўнага на гэты час. Абвяшчэнне рэжымам Лукашэнкі Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту экстрэмісцкай арганізацыі можа перакрэсліць нават спадзевы на двухбаковы дыялог паміж Менскам і Вільняй. МЗС Літвы выступіў з заявай адносна сітуацыі з навучальнай установай. Гэта беспрэцэдэнтны выпадак, калі вышэйшая навучальная установа, якая легальна дзеяць у нашай краіне, абвяшчаецца экстрэмісцкай арганізацыяй. Літва не прызнае ніякай юрыдычнай сілы гэтага рашэння на тэрыторыі краіны, патрабуе яго неадкладнай адмены і папярэджвае, што такія дзеянні яшчэ больш ускладняць стасункі паміж Літвой і Беларусю, ды будуць разгледжаныя на нацыянальным узроўні і на ўзроўні еўрапейскага звязу з мэтаю зрабіць далейшыя палітычныя і дыпламатычныя захады. Улады Літвы падкрэсліваюць, што сваімі дзеяннямі рэжым Лукашэнкі парушае нормы міжнароднага права, стварае прамыя рызыкі для студэнтаў і выкладчыкаў, падрывае міжнародную акадэмічную супрацу і наносіць шкоду дэмакратычнаму развіццю грамадства. Нагадаем, 14 красавіка Вярхоўны суд Беларусі прызнаў Еўрапейскі гуманітарны універсітэт экстрэмісцкай арганізацыяй за нібыта дэстабілізацыю сітуацыі ў краіне і сувязі з радыкальнымі суполкамі. Такое рашэнне пагражае крымінальным пераследам усім асобам, якія хоць неяк узаемадзеялі з ВНУ, выкладчыкам, студэнтам, як дзейным, гэтак і былым, і нават бацькам, якія аплочвалі навучанне дзяцей. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт працуе ў Вільні з 2004 года пасля закрыцця ў Менску і застаецца адным з ключавых адукацыйных цэнтраў для беларускіх студэнтаў. Чарговае ўскоснае пацверджанне перабывання былой спікеркі каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай у Менску. Выданне «Наша Ніва» прыводзіць словы неназванай асобы, якая сцвярджае, што бачыла Мельнікову у гандлёвым цэнтры Данамол у беларускай сталіцы. Крыніца «Нашай Нівы» апавядае, што зніклая з Польшчы больш за год таму былая спікерка каардынацыйнай рады спакойна прагульваецца па гандлёвым цэнтры. Ейная прычоска цалкам адпавядала апублікаваным не так даўно непацверджаным скрыншотам з трэнажорнай залы ў беларускай сталіцы. Цікава, што якраз недалёк Данамолу у жытлавым цэнтры «Маяк Менску» на імя Мельнікавай у студзені была набытая кватэра плошчаю 92 квадратныя метры. Паведаміла «Зеркало». Яшчэ адна кватэра на праспекце Любімова была зарэгістраваная летась у верасні. У Пар'е набралася дастаткова галасоў для запуску спецыяльнага трыбуналу аб злачынстве агрэсіі супраць Украіны. Рашэнне аб трыбунале могуць ухваліць 14-15 траўня на паседжанні камітэту міністраў Рады Еўропы, дзе пытанне вынесуць на галасаванне. Што гэтая падзея мяняе ўжо цяпер нашаму тэлеканалу ў студыі «Белсат» распавёў кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка. Юрысдыкцыя спецыяльнага трыбунала павінна распаўсюджвацца на злачынства агрэсіі, якія здзейснены так званым кіраўніцтвам Беларусі. Такім чынам, Лукашенка і яго хаўруснікі знаходзяцца ўжо юрыдычна ў фокусе спецыяльнага трыбунала, які вось-вось ужо пачне працаваць. А дзеля таго, каб яму было лягчэй працаваць, наша каманда Народнае антыкрызіснае ўпраўленне зараз збірае, аналізуе, акумулюе і прававым чынам афармляе ўсе доказы здзяйснення гэтага злачынства. І пра гэта я таксама размаўляў з гендырэктарам па правах чалавека і правасуддзю Савета Еўропы 2 красавіка. Каму мы можам перадаць гэтыя доказы? І мы дамовіліся, што на сённяшні дзень мы можам перадаваць іх Генеральнай пракуратуры Украіны, а калі ўжо будзе спецтрыбунал, адпаведна мы зможам перадаваць ужо і ў сам спецыяльны трыбунал. Аператараў сотавай сувязі Беларусі прымусяць актыўней інвеставаць у абсталяванне і вышкі. У краіне ўводзяць строгі кантроль за якасцю мабільнай сувязі і пакрыццём тэрыторыі. Цяпер за невыкананне патрабаванняў да паслуг сувязі аператарам пагражаюць сур'ёзныя санкцыі. Памер штрафу можа сягаць 45 тысяч рублёў. Урад ужо зацвердзіў канкрэтныя параметры, якім мусіць адпавядаць сетка ў розных рэгіёнах краіны. Гэтак да канца 2026 года сярэдняя хуткасць мабільнага інтэрнэту ў Менску і абласных цэнтрах павінна быць не ніжэйшую за 60 мегабіт у секунду. У раённых гарадах 25, а ў вёсках 10 мегабіт.
До конца 2030-го патрабаванні зробяцца яшчэ больш жорсткімі. Новыя нормы адміністратыўнага кодексу пачнуць дзеяць праз 2 месяцы. На беларуска-польскай мяжы ў пункце пропуску Берасці спынілі спробу ўвесці буйную партыю наркотыкаў. Псіхатропы былі знойдзеныя ў бляшанках пад выглядам кансерваў, якія вёз з сабою кіроўца пасажырскага аўтобуса. При проведении таможенного контроля подозрения у таможенников вызвали 5 жестяных банок, которые перемещались в пакете с иными продуктами питания. Сканировав банки, было установлено наличие в них нехарактерных вложений. Вместо заявленного в них перемещались полиэтиленовые пакеты с рассыпчатым веществом белого цвета. Экспертыза выявила, што белы парашок асабліва небяспечны наркотык мефедрон. Агульная вага вынятай партыі склала больш за 2300 грамаў. Мытнікам удалося усталяваць і асобу меркаванага атрымальніка небяспечнага грузу. Узбуджаная крымінальная справа. У Слуцкім раёне пад коламі легкавіка загінуў раварыст. Трагедыя адбылася напярэдадні ўвечары на трасе Н-9442 паблізу вёскі Агароднікі. 54-гадовы кіроўца Нісана Кашкай наехаў на 62-гадовага раварыста, які рухаўся ў спадарожным кірунку, але чамусьці пасярэдзіне праезнай часткі, а не бліжэй да ўзбочыны. Ад атрыманых траўмаў мужчына загінуў на месцы. Цяпер правяраюць абставіны трагедыі. А ў Менску на вуліцы Аладавых кіроўца цяжкавіка МАЗ не надаў перавагі і збіў падлетка на пешаходным пераходзе. 16-гадовага хлопца шпіталізавалі для дадатковага абследавання. У выніку яшчэ аднаго сталічнага ДТЗ на Партызанскім праспекце перакулілася таксоўка. Кіроўца электракара Тэсла не спраўдзіў бяспечнасці перастраення і справакаваў сутыкнення з аўтам Рэно і Лада, у выніку чаго апошняе засталося ляжаць уверх дном. На шчасце, абышлося без пацярпелых. У Палескім радыакцыйным экалагічным запаведніку рыхтуюць да адкрыцця новы турыстычны аб'ект, назіральную вышку, з якой можна будзе ўбачыць саркафаг над 4-м энергаблокам Чарнобыльскай АЭС. Як паведамляе Белта, пляцоўку ўжо будуюць, адкрыццё запланавалі сёлета на чэрвень. Вышка будзе мець вышыню больш за 5 метраў. Для лепшага агляду аб'екту укрыццё на пляцоўцы будуць даступныя біноклі. Пры добрых умовах надвор'я 4-й энергаблок добра бачны з тэрыторыі запаведніку. Кіраўніцтва установы адзначае, што цікавасць да зоны адчужэння расце і колькасць наведнікаў павялічваецца штогод. Гурт «Ірдарат» выпусціў новы альбом пад назваю «Бестыярыум». У яго ўвайшлі 12 трэкаў, якія занураюць у свет спрадвечнага беларускага фэнтэзі. Праца сталася не проста музычнай навінкай, а сапраўдным сімвалам нязломнасці. Значную частку песень музыкі напісалі падчас зняволення. Паслухаць можна на Spotify, а ў суботу «Ірдарат» будзе ў гасцях раніцы з Белсатам, дзе павядуць пра новую працу і найбліжэйшыя жывыя выступы на падтрыманне альбому. Беларусь чакае змена надвор'я. Як паведамляюць сіноптыкі, на сёння ў нашай краіне абвешчаны жоўты ўзровень небяспекі праз навальніцы. Выходныя таксама не абыдуцца без ападкаў, а з пачатку наступнага тыдня вернуцца і начныя замаразкі. Гэтак у суботу кароткачасовыя дажджы захаваюцца ўначы на большай частцы краіны. Удзень толькі месцамі. Ноч застанецца цёплая ад +1 да +7 градусаў, а дзённым максімум складзе 11-18 градусаў цяпла. У нядзелю чакаецца паступленне прахалодных паветраных масаў. Месцамі пройдуць невялікія дажджы. Уначы тэмпература можа апусціцца да -1 +5 градусаў. Удзень будзе ад 8 до 15 цяпла, па захадзе краіны да +18. З панядзелка ў Беларусь прыйдзе больш істотнае пахаладанне ад -3 да +4 уначы і ад 7 до 14 цяпла ў дзень. Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце ад 19-й у аб'ектыве і студыі Белсат. Калі вам падабаецца наша праца, падтрымайце яе лайкам ці каментаром, але дбайце пра захады лічбавай бяспекі. Да сустрэчы.